Паміж Кримом і Херсонською областю вже амаль державна межа. Українські військовці стягують туди воєнну техніку, пакуль гэта називається вученні. Вучэнні украінскага войска праходзяць у непасрэднай блізкасці з перашэйкам, які злучае Крым з паўднёвымі украінскімі рэгіёнамі. Акрэсленых тэрмінаў канца вучэнняў украінскага войска няма, яны бестэрміновыя. Нягледзячы на акупацыю расійскаю арміяй украінскіх гарнізонаў усяго Крыму і рэгулярныя правакацыі ды дыверсіі з боку расійскіх вайскоўцаў, Міністэрства абароны Украіны дадатковую тэхніку і гарнізоны канцэнтруе на мяжы з Крымам. На сепаратысцкую паўвыспу Кіеў войскі пакуль не перакідвае. Цяпер нешматлікія паводле колькасці вайскоўцаў украінскія гарнізоны ў Крыме застаюцца сам-насам з расійскую арміяй і апошнім дзяржаўным інстытутам у Крыме, які падпарадкоўваецца Кіеву. Паводле неафіцыйных звестак, у Херсонскай вобласці Украіны расійскія вайскоўцы мініруюць палі ўздоўж мяжы з Крымам. У бок паўвыспы накіроўваецца ракетны крэйсер «Москва». Чакаецца высадка новага расійскага дэсанту. У адказ суседзі Украіны, Румынія ды Балгарыя, разам са Злучанымі Штатамі сёння распачалі вучэнні ў Чорным моры у непасрэднай блізасці ад дзяржаўных межаў Украіны. Імавернасць сілавога развіцця крымскага крызісу застаецца вельмі высокаю. Колькасць расійскіх вайскоўцаў у Крыме з дазволеных двухбаковымі пагадненнямі 11 тысячаў чалавек ужо перавышае 30 тысячаў і ўсцяж павялічваецца. Расійскія вайскоўцы накіроўваюць у бок Крыма ўсё больш зброі, у тым ліку ракетныя сістэмы «Град». Украінская армія пакуль можа адказаць толькі старой савецкай тэхнікай. Аркадзь Несцярэнка, Белсат,